Прывітанне сябры, гэта падкаст сведкі левай рукі Гіцеля. Сёння мы абмяркоўваем лігу чэмпіёнаў. Мяне завуць Ваня. Мяне завуць Алексей. Мяне завуць Ірына. І мы, як заўжды ў гэтым сезоне па лізе чэмпіёнаў будзем ісці прыкладна такім чынам. Мы называем каманду, пасля гэтага мы даем адзнаку мінус, плюс ці раўно. У залежнасці ад таго, ці спраўдзіліся нашыя думкі пра гэтую каманду ці не. І пачынаем мы з групы А, пойдзем знізу ўверх. У нас Кольстад. І я дам мінус. Мае думкі не спраўдзіліся. Я ад іх чакаў, што яны разваляцца да гэтага моманту, і мы ўжо не будзем пра іх увогуле нічога казаць, а яны ўсё яшчэ жывыя. Ну як жывыя, паўмёртвыя, канешне, але глядзець на гэта так жалосна. Канешне, былі добрыя моманты, яны змагаліся, яны намагаліся штосьці зрабіць, але гэта проста не ўзровень. Так, я пагаджуся, але для мяне это хутчэй раўно, таму што ў прынцыпе мы чакалі, што яны будуць мець праблемы. Вось, калі б гандбольная гульня доўжылася 30 хвілін, то магчыма б Кольстад і пазмагаўся б за плэй-оф, але на 60 хвілін іх зусім не хапае. Ну, проста якасці гульцоў, як бы. Тут мала што можна дадаць яшчэ. Я скажу, што мінус, калі пазіцыю сваю выбудоўваць выключна на паядынку вось з Дынамо Бухарэстам. Ну, гэта проста, як Ваня любіць казаць, антыганбол, штосьці такое ў выкананні Кольстада. Ну, я, дарэчы, не сказаў, што гэта быў антыганбол, але давайте перайдзем да Дынама, якому я пастаўлю раўно, прыкладна тое, чаго мы чакалі, нічога звыш, нічога такога, за што можна крытыкаваць. Робяць тое, што могуць, але мы ўжо казалі, што гэта не каманда ўзроўню лігі чэмпіёнаў усё роўна. Для мяне мінус Дынама, таму што я ўсё ж такі, калі глядзець на тое, колькі яны ачкоў зарабілі, гэта ўсяго 4. На пачатку сезона выглядала, што павінны былі ў раза 2 больш зарабіць тых ачкоў, дзесьці зачапіць, але ў выніку нават гульняў, дзе яны там мелі рэальныя шансы чапляцца, было не так шмат. Ад мяне мінус, тут і дадаць няма чаго, толькі падагульніць. Ну, добра. Тады спорцім. Тут ужо цікавей. Таму што гэта каманда, ад якой мы шмат чаго чакалі у пачатку сезона. Цягам сезона ўжо чакалі менш, але вось тут яны бяруць і перамагаюць Вольсбург, а потым прайграюць Кельц. І абодва вынікі мне падаюцца вельмі лагічнымі. Па той гульні, якая была ў матчах, так яно і павінна было скончыцца. Але яны паказалі для мяне галоўнае, што яны могуць у добры дзень змагацца з любой камандай, але такіх добрых дзён можа не быць. І таму, напэўна, ўсё ж маленечкі мінус, такі мінус раўно 10. Для мяне раўно, у прынцыпе, у іх ёсць яшчэ шансы там трапіць у топ-4 ў групе. Яны праводзілі і добрыя гульні, і не вельмі добрыя. Вось Ваня казаў пра тое, што была перамога над Ольбергам, а потым параза ад Кель. І, на мою думку, 2 падобныя гульні атрымаліся. Толькі ў першай гульні Спортинг знайшоў у сабе моцы, каб пераламіць гульню і выцянуць у канцы, а вось у Кельцах гэтага ім не хапіла. Ну, але гэта каманда, за якой заўсёды прыемна назіраць, і неважліва, з якім супернікам яны гуляюць, прыемна вось глядзець на гэтую каманду, таму зычу поспехаў ім далей, каб было лепей. Ці будзе гэта каманда, якая выб'е Віслу? Я думаю, што насамрэч ёсць шанец, што яны будуць вышэй, чым 6-е месца. Не, там вельмі дрэнная розніца ў іх з усімі. Ну, то бок я чакаю, што яны будуць з Віслай гуляць, але мне падаецца, што супраць Віслы вось па стылю у іх ёсць шансы. Для Віслы вельмі непрыемны супернік, шчыра. Вось любая каманда там з гэтага спісу Нант, Вэшпрэм, Кельца для Віслы былі бы вось стылістычна, на маю думку, вось нашмат прыемней. Я скажу, што мінусік, таму што чаканні былі, магчыма, вышэй, чым спраўдзілася ўсё насамрэч, але мяне ведаеце, як у залатой рыбкі, я памятаю апошнія паядынкі і ўсё. Таму я тут скажу за Франціска Кошту, безумоўнага лідара гэтай каманды. Вось гэты чалавек сабе гэты сезон, чым бы ён там не скончыўся, можа ўжо у актыў занесці і плюсік сабе асабіста паставіць. Таму такі неадназначны ў мяне поінт, і ў выніку хай будзе знак раўно.
Хутка мы дайшлі ад мінуса да раўно, але хай будзе. Вжух. І тут у нас Веспрам. І Веспрам быў ну, просто такі, што не хацелася гэта глядзець. Але я вельмі добра памятаю гэты сезон, таму раўно. Вось Веспрам быў роўна такі, як я уяўляю гэты Веспрам. І я не ведаю, што яшчэ там Хаві Паскуаль робіць на чале гэтага клуба. Ну, не атрымліваецца. Ну, я шчыра ўжо пачынаю думаць, што там нейкае проклятае месца, таму што там змяняюцца трэнеры, а вось ні вынік, ні гульня у такі добры кірунак не ідзе. Таму ну, для мяне Вэшпрэм мінус проста таму што я не чакаў ад іх большага шчыра, як і Ваня, але вось гледзячы проста на тое, наколькі велізарны патэнцыял у клуба, наколькі там добрыя гульцы сабраныя, ну я не магу паставіць нічога больш, чым мінус за тую гульню, якую яны паказваюць. А ці ведаеце вы, сябры, што гэта каманды ў сваёй групе першая па закінутых мячах? Ну, калі б гэта мела нейкі сэнс. То бок, што мы ведаем? Мы ведаем, што Веспрэм не можа гуляць у абароне, і мы бачылі, што проста абарона не паспявае. Ну, то бок, Менавіта. ёсць каманды кшталту Берліна, кшталту Магдебурга, якія гуляюць вельмі высокім тэмпе, і гэты высокі тэмп, ён на абодвух баках пляцоўкі. Ну, то бок, яны паспяваюць і хуценька гуляць у атацы, і добра абараняцца, вымушаць рабіць памылкі. Гэты Веспрэм нічога не вымушае рабіць суперніка. Супернік робіць з Веспрэм тое, што хоча. Я б яшчэ дадаў тое, што на маю думку, вось праблема ў абароне Вэшпрэма, яна ўзнікае з-за таго, што яны ў атацы бяруць вельмі шмат далёкіх кідкоў. Яны бяруць гэтыя кідкі з 9 метраў, якія там трапляюць у блок, альбо брамнікі ў 2 рукі адразу іх ловяць, і адразу ідзе кантра. Гэта не то бок, кідок, гэта вельмі не кідок, гэта вельмі пас. Я за тэрміналогію. Так. Калі кіпер Вось, бярэ двумя рукамі, гэта пас. Вось. І таму вельмі складана вось адабараняцца потым пасля вось такой атакі. Таму калі пазіцыйна вось Вэспрэм у абароне, яны не дрэнна выглядаюць. Але праблема, на маю думку, у тым, што яны знаходзяць вельмі складаныя пазіцыі ў атацы. І з-за гэтага і ў іх няма там вяртання ў абарону. Яны проста не паспяваюць. Ну і выглядае на тое, што вельмі весела ім будзе гуляць далей, таму што калі яны будуць пятымі, то ёсць верагоднасць таго, што нават калі яны здолеюць там прайсці умоўны ПСЖ, далей будзе Берлін, і там няма шансаў увогуле. Ну, ўсё па справе. Ад мяне таксама мінусік. Далей у нас Нант, і Нанту я ставлю плюс, а пешы я ставлю 3 плюсы. Гэта проста майстар-клас. Зглядзіце і вучыцеся, як калі табе ўжо шмат гадоў, ты гуляеш усю кар'еру з адной ныркай, цябе шмат траўмаў, у пешы яшчэ праблемы з пахавымі кольцамі. Тут, то бок, гэта рызыка траўмы кожны матч. Але топ-узровень і вельмі натхняюча гэта выглядала. Што да самого Нанту, напэўна, я скажу, што гэта каманда з аднымі з найлепшых краёў. Можа, Б'ера дзесьці побач. Тое, што робяць Леапольд, Адреасола, гэта ўражвае. Для мяне таксама Нант гэта з плюс, прычым вось гэты плюс яны, в прынцыпе, учора гэтым камбэкам заслужылі супраць Вэшпрэма. Каманда, ў прынцыпе, цікавы гандбол гуляе, і выглядае, што гэта такі вось звычайны Нант, які пад канец групавога этапа набірае форму, і ўсё самае добрае пакажа яшчэ ў плэй-оф. Таму чакаем іх далей. І, ну, і яшчэ дадам, што вельмі шыкоўная атмасфера была на арэне, там вельмі кайфова было. Ад мяне таксама плюсік, і таксама шмат плюсікаў Івану Пешычу, і яшчэ плюсік асобна абароне Нанта. Таму што вось калі ў Вэспрэма ўсё добра з нападам, у Нанта ўсё ж такі на абарону больш акцэнт часта бывае, і за гэта ім варта падзякаваць. Мне падаецца класная каманда, і
добры сезон. Я б сказала нават на тое, на што яны што яны планавалі спачатку, вось зараз яны па плане і ідуць, наколькі гэта магчыма. Слухайте, давайте пераклічку фан-клуба Маці Габера. Я лічу, што гэта чалавек, які неяк заўсёды не трапляў пад увагу вось у гэтай намінацыі найлепшага абаронцы, але вельмі добрая кар'ера ва ўсіх клубах, дзе ён гуляў. Ён быў такім сталпом, вакол якога ўсё будавалася ў абароне, і гэта чалавек, які адзін вырашае шмат чаго. Так, пагаджуся, што гулец, які ў абароне заўсёды даваў якасць. Што у нас будзе яшчэ адзін пункт, па якому мы пагадзімся стопудова. Гэта Кельца, і гэта шмат плюсаў, больш за адзін дакладна. Каманда, якая выглядае, нават калі мы возьмем гэты матч з Віслай у чэмпіянаце, дзе яны прыехалі без шмат каго, 13 чалавек у заяўцы, пад канец засталося 9 з тых, хто мог кідаць сямёрыкі. Але тое, як гэты склад дае 100%, нават 150, можа і 200, мы пабачылі Алекса, які гуляе ў гандбол, мы пабачылі Дані, які гуляе ў гандбол, мы пабачылі, як заўжды, вельмі добрага Улаха, мы пабачылі, як працуе ўсё. Да пярэдняй лініі ў нас не было пытанняў, мы пабачылі, што кіперы цягнуць, чаго не было. І вось неяк эта каманда пасля гэтай зімняй паўзы выглядае не тое, каб фаварытам, але сярод тых каманд, якія ў добры дзень будуць прэтэндаваць нават на фінал 4. Кельца выглядае зараз шыкоўна, яны злавілі гэты вайб, нейкі пераможны. Выглядае, што нават калі ў іх будзе 8 гульцоў у заяўцы, яны будуць змагацца з любой камандай. Вось. Але пытанне, наколькі іх хопіць, канешне, на такім вайбе. Плюс ёсць траўмы, Алекс выбыў на 6 тыдняў, і таму, хутчэй за ўсё, ён першую гульню, так разумею, дакладна прапусціць плэй-офа. І гэта будзе праблемай. Але Кельца заслугоўвае дакладна там 2 плюсы, 3 плюсы, не ведаю, альбо больш. Таму што ніхто не чакаў ад іх, што вось такі пераходны сезон, дзе усе ведаюць, што там шмат гульцоў сыходзіць пасля сезона, што каманда ў перабудове, што яны змогуць вось. Прычым дрэнны старт быў яшчэ, мы павінны сказаць. І вось канцоўка групавога этапа, яна проста шыкоўная. Паехаць у Берлін і перамагчы ў Берліне, гэта ўжо шмат. Таму вось так. Ад мяне таксама, безумоўна, плюсікі, і таксама пытанне, наколькі гэтага хопіць. Пакуль суперпрыемна за гэтым назіраць, але ёсць жа ліміты ў фізіялогіі і ў псіхалогіі таксама, і быццам бы захаваць вось гэты стан да канца траўня, ці калі ў нас там фіналы, гэта амаль што немагчыма. Але спадзяемся на лепшае і зычым усяго самага добрага. Каманда выглядае класна, такія дрэнныя хлопцы. То бок рэінкарнацыя Bad Boys. Bad Boys, вось я хацела сказаць, але ніякай аналогіі няма, таму што Bad Boys гэта была зборная Германіі ў гадах 2016, калі я не памыляюся, калі яны выйгралі чэмпіянат Еўропы. А тут іншыя дрэнныя хлопцы, і таксама дрэнныя і класныя ў гэтым. Добра. А цяпер пра дрэнных у іншым сэнсе. Ольбарг, Лёш, давай з цябе пачнём, таму што ты быў галоўным іх адвакатам, казаў, што гэта найлепшая па якасці каманда гэтай групы. Што ты можаш сказаць пра іх цяпер? 2 апошнія гульні не былі столькі якаснымі, што я могу сказаць. Але збольшага, я бы раўно ім паставіў, таму што выглядае, што задачу яны сваю выканалі і трапілі ў двойку, таму магло быць лепей, але абарона ў іх дастаткова добрая, таму у плэй-оф, я думаю, што да фінала 4 яны павінны дайсці. Вось. Плюс былі там траўмы месцамі і Арнальдсена, і Кнор выбываў. Вось. Мне не вельмі спадабалася, як кіраваў гульнёй галоўны трэнер у гульні з Берлінам, таму што было відавочна, што ў Арнальдсена зусім не паляцела, і ён рабіў там шмат памылак, але пры гэтым ён амаль усю гульню гуляў у атацы. Хаця скамейка Ольбарга дазваляе
змяняць гульцоў і не страчваць якасць. Таму я лічу, што вось кіраванне гульнёй і трэнерам гэта тое месца, дзе Ольберг можа зрабіць прагрэс, і тады будзе значна лепей. Ну што, тады я падхаплю. Напэўна, ад мяне гэта будзе мінус, таму што я ад іх чакаў шмат больш. Я ад іх чакаў таго, што яны будуць вось такімі больш дасведчанымі, больш упэўненымі. А тое, што мы пабачылі, што яны проста бязвольна прайгралі канцоўку спорцінгу і ўвогуле не змагаліся з Берлінам. У іх не спрацавалі некалькі рэчаў, якія зазвычай працуюць, і яны проста кінулі гуляць, на маю думку. Так мне гэта падавалася. Ад мяне, напэўна, раўно, таму што Ніклас Ландзін добра зараз выглядае вось у апошніх турах непасрэдна. І таму, што пакуль незразумела. Я сказала, нават ніякіх фактаў не прывяду, проста па адчуваннях, што вось гэта каманда можа у рэжыме захоўвання энергіі прытрымацца на доўгую дыстанцыю. Вось цікава, як гэта будзе выглядаць далей. Ну, добра. Тады апошняя каманда гэтай групы, дакладней, першая каманда гэтай групы, уже дакладна, гэта Берлін. Я пачну, ад мяне будзе мінус раўно, таму што я ад іх чакаю вельмі шмат, але была гэтая параза ад Кельца. Яны самі былі здзіўлены, яны не чакалі гэтага, яны рыхтаваліся да іншага матча, відавочна, але выявілася, што Кельца здзівіў. І таму, напэўна, вось так катэгарычна, але матч з Ольбергам гэта песня. То бок гэта трэнерскі выйграны матч, чым, калі мы паглядзім, тое для мяне вось фактарам, дзе я пабачыў, што крыкаў выйграе матч, быў, калі я пабачыў, колькі часу у атацы правёў Ланхаф. Таму што яны вельмі добра разумелі, што не будзе... Ім трэба быў чалавек у абароне. І паміж добрым гульцам у абароне Ласа Андерсонам і шыкоўным гульцам у абароне Мацісам Ланхофам, ён набірае Ланхофа і дае яму больш часу у атацы, каб не рабіць замены. І калі ты даеш вось такую установку сваёй камандзе, што мы гуляем па-першае ў абароне, мы па-першае разбураем, а з атакай у нас все добра і так, то гэта выглядае вельмі салідна. Для мяне Берлін тут я не пагаджуся з Ваняй у плане, таму што для мяне гэта дакладна плюс. Проста гледзячы на тое, што яны змагаліся там з праблемамі траўм, вось увесь гэты групавы этап часткова. Таму, у прынцыпе, першае месца ў групе, куды яшчэ вышэй. Таму Міласлаўіў набраў форму, дарэчы. Вось мне вось так падаецца ў апошніх турах. І гэта вось велізарная перавага Берліна, можа быць, у будучыні. Таму, у прынцыпе, гэта топ-каманда, якая там большасці людзей падабаецца па гульні. Маціас Гіцель, лепшы гулец. Таму плюсік, не ведаю, што яшчэ дадаць. Я ў большасці людзей, якім падабаецца Берлін, ад мяне таксама плюсік, ніякіх праблем, все класна. Праблемы бачыць Ваня, яны існуюць, але я думаю, што гэта не паўплывае. Нават параза зараз ад Кельца, магчыма, яна адыграе сваю ролю надалей. І гэта будзе такая дыдактычная параза. То бок тая, якую можна сабе на карысць пасля павярнуць. Паглядзім. Окей, давайте тады прыкінем. Мы ведаем, што Берлін першы, Ольберг другі. Мы не ведаем, хто трэці, чацвёрты, пяты, шосты. Давайте зробім прагнозы. Я думаю, што Кельца будзе трэці, таму што ім перамагчы Кольстад і яны трэція. Выглядае вельмі рэалістычна. Далей, зноўку ж, я іду ад таго, што я не веру ў Веспрэм, але і спорцінгу будзе цяжка з іх розніцай. Таму Нант чацвёрты, Веспрэм пяты, спорцінг шосты. У мяне таксама. Я згодна. Окей, калі згода, тады ідзем у іншую групу і зноўку нелюбімая моя частка таго, што мы робім. Трэба казаць пра каманды кшталту Заграба.
Что я могу сказаць? Ну, тут раўно, канешне, потому что нічога не чакаеш, нічога не адбываецца. Дзякуй, што сыходзіць кларыцца. Яшчэ калі пяройдзе ў які-небудзь добры клуб бяляўскі, ну, просто потым можна, не ведаю, прыбраць гэта ўсё, каб больше не бачылі. Бо, прабачце, я ведаю, якое лабіяванне Заграба ёсць у ЕГФ і хопіць. Для мяне мінус, таму што я насамрэч чакаў большага, магчыма, не па выніках, а проста па гульні. Таму што яны згулялі 13 гульняў і хіба ні ў адной гульні я не пабачыў нейкіх зразумелых тактычных рашэнняў там у атацы. Ну, у абароне было відавочна, што не ўсё так добра і што брамнікаў добрага ўзроўню там не хапае альбо няма. Вось, альбо яны яшчэ не выраслі, не ведаю. А у атацы было вельмі дрэнна, прычым змянялись трэнеры, але нічога не змянялася. І гэта самае дзіўнае для мяне, таму што, на маю думку, калі змяняецца трэнер, павінна змяняцца, ну, вось, і неяк гульня. А яны пры гэтым было відавочна, што атака іх пазіцыйная, яна суперскладана і фактычна трымаецца толькі на тым, што там Ігор Беляўскі бярэ на сябе там суперскладаныя кіткі, з-за гэтага рэалізацыя дрэнная. Былі моманты, дзе яны ў хуткіх пераходах лёгка здабывалі галы, але гэтых хуткіх пераходаў там можна падлічыць на адной руцэ там за 5 гульней, мне падаецца. Вось, таму мінус. Ад мяне знак раўно, не было ніякіх чаканняў абсалютна, і я бачыла толькі адну гульню ў гэтым сезоне, і па відавочна шчасліваму супадзенню гэта была адзіная перамога, уласна, над Еўрафармам. Таму, ну, апошняе месца абсалютна заканамерна, вось і ўсё. У мяне, дарэчы, ёсць тэорыя пра трэнераў Заграба. Гэта уявіце сабе, у вас ёсць нейкі прадукт, і у яго ёсць шмат версій. І ўсе яны з крытычнымі фейламі. І вы просто замест таго, каб зрабіць добры прадукт, вы адкатваеце на тую версію, якая была менш глючаная. Але яна ўсё роўна глючаная. Тосьці ў гэтым ёсць так. То далі Еўрафарм, гэта мой Можна не боль. каментаваць. А давайте. Іра, ці хочаш штосьці сказаць пра Еўрафарм? Не, я Дзякуй. абяцала не выражацца. Пік. Ці ёсць у нас сантыметр, каб памераць гэты мінус? Ну так, прыкладна 5 Еўрафарм. Добра. Ну, наконт піка у іх, да, вось гэтай міжнароднай паўзы было не ўсё так дрэнна, як апынулася пасля. Таму што яны пасля вось чэмпіята Европы прайгралі 4 гульні, альбо 3. Пакуль 3. Так, 3. Пакуль. 4 можа быць. Можа, Лёша, штосьці ведае. Таму што яны прыедуць у Плоцк. Вось. Але насамрэч, ну, у іх хапае праблемаў са складам, таму тут, магчыма, трэнеру вельмі складана там штосьці ў гульні змяняць, але ўсё роўна, на маю думку, якасці гульцоў павінна хапаць, ну, каб перамагаць умоўнай Гудме там у 8 гульнях 10, а не гуляць вось у той гандбол, якой яны згулялі ў гэтым раўндзе. Таму пік велізарны мінус, але там пытанне па таму, як хутка адновяцца там гульцы. Калі да плэй-офа там яны некаторыя хаця б змогуць аднавіцца, магчыма, пік і зможа пазмагацца. Тым больш, што калі яны зоймуць там 6е месца, то вялікі шанец трапіць на Кельца, і ў прынцыпе шансы будуць там, на маю думку, 50-50. Ну што, ад мяне это будзе мінус, і нават не з-за гэтых параз. Хутчэй я буду казаць пра якасць, нават калі палічыць, што адновяцца ўсе без выключэнняў. Нават уявім, што ў Смарасана няма траўмы. Смарасан быў адзіным гульцом, які штосьці паказваў у гэтым сезоне ў складзе пік. Ну, то бок гэта дзіўна, што мы бачым каманду, якую падбіралі вельмі так скрупулёзна. Узялі іма Готфрэдсана, каб ён цягнуў гэтую каманду. Але ўсё, што мы бачым, гэта мы у сакавіку месяца будзем абмяркоўваць, што гэта даволі сырая каманда, якая не ведае, як адзін з адным гуляць. І вось гэта выглядае давольна страшна. Ну, я не веру, што яны могуць штосьці навязаць кельцам, бо ну, у кельцаў ёсць разуменне, што яны робяць на пляцоўкі.
Ну так, але ну, напрыклад, тая ж, на маю думку, лінія брамнікаў у піка мацней будзе. І ну, пазіцыйна ў абароне яны дастаткова добра выглядаюць. І калі кельцы не змогуць там гуляць у вельмі хуткі гандбол, то будуць мець велізарныя праблемы. Ну тут вырашальны голас у Іры в гэтай спрэчцы. Да мінус, які тут вырашальны голас. Мне часам хочацца вярнуць Йонаса Кальмана з лаўкі трэнерскай. Здаецца, што ён там зараз будзе абсалютна дарэчы, пры тым, што чалавеку добра за 40 гадоў, але ўсё выглядае так, што ён не сапсуе там нічога. Сапраўды чаканні былі даволі высокімі ад гэтай каманды, і тое, як яна фармавалася, наводзіла нас на думкі пра тое, што мэты вельмі і вельмі амбіцыёзныя. А тое, што мы бачым зараз, ну, абсалютна гэтаму не адпавядае. Як мінімум вось так у апошніх паядынках. Таму ад мяне мінус і нават не ведаю, за што тут зачапіцца. Вельмі буду здзіўлена, калі штосьці карэнным чынам зменіць. Окей, давайте до больш пазітыўных навін. У нас ёсць Гудме і Гудме 5, а мы чакалі, што яны будуць да апошняга змагацца з Еўрафармам і Заграбам, але так не адбылося, яны паказалі, што яны нашмат лепш. Для мяне гэта вялікі плюс, таму што ну, каманда, якая проста існуе для таго, каб прадукаваць новых зорак, іх прадукуе. І губляе ўжо, мы ведаем, што Б'ера пяройдзе ў Віслу, гэта супер таленавіты хлопец. Напэўна, сезон 2 і Б'ера можа пацясніць нават Ландзіна з Якабсонам. Ну, то бок па патэнцыялу гэта, напэўна, найлепшы левы краёк у зборнай Даніі, нават у зборнай Даніі. Але паглядзім, як гэта будзе развівацца. Пакуль што проста бачым, што гэта пярліна, але на фоне такіх жа пярлін крыху паменш, але Гудме ўражвае вельмі. Так, пагаджуся з ваней пра тое, што каманда ўражвае і што гэта велізарны плюс. Насамрэч там вельмі таленавіты склад сабраўся. І трэнер, які ведае, як вось карыстаць з кожнага з гульцоў выглядае. Таму што ў іх былі траўмы, і яны там рознымі складамі гулялі, але заўсёды выглядалі вельмі добра, цікава. І то бок у кожнай гульні можна было паглядзець на кагосьці з гульцоў і сказаць: вось, гэта будучыня гандбола, і, магчыма, хутка ён будзе ў топ-клубе. Адзінае, вось з ванем не пагаджуся наконт таго, што Б'еры за 2 гады можа быць там топ-вуглавым па адной прычыне. Не таму, што ён там дрэнны вуглавы, ён шыкоўны гулец, але ён трапляе да Хаві Сабаты, які на левым краі карыстае кім заўгодна. Галоўнае, каб гэты чалавек гуляў у абароне. І для мяне гэта настолькі дзіўны трансфер, што я шчыра не ведаю, як так здарылася. Я не ведаю, навошта ён Вісле, таму што Сабата гэта не той трэнер, якому трэба вуглавыя. І як ён выбіраў, альбо там яго агенты, і вось гэты момант яны упусцілі, для мяне загадка, шчыра. Я буду вельмі здзіўлены, калі у Вісле ён будзе атрымліваць шмат часу. Што тут дадаць? Дадам таксама плюсік ад сябе і 2 плюсіка ўвогуле па сезоне Олі Мітуна. Суперзорка, мне здаецца, абсалютна. Ну, слухайце, Олі Мітун гэта проста ванлап, як і астатнія фарэрцы. Мы гэтых фарэрцаў бачылі вельмі даўно. Усе вось гэтыя юнацкія спаборніцтвы, калі яны проста паказвалі, што трэба мець няшмат насельніцтва, каб кагосьці выхаваць, гэта топ. Мы з дзяцінства за фарэрцаў, а бяручы пад увагу іх узрост, з дзяцінства гэтых фарэрцаў за фарэрцаў. Што, пасля такога вялікага плюса да велічэзнага мінуса, гэта ПСЖ, мы вось усю восень мы спрачаліся, ці ёсць у гэтай каманды патэнцыял, ці няма, ці трэба пачакаць, ці штосьці там будзе. Ну што я магу сказаць? Што такое цяперашні ПСЖ? Гэта Канан і Пеліка ў абароне, супраць іх нічога мець немагчыма. Гэта Элэйм Прандзі, які штосьці намагаецца рабіць, але я б на яго месцы пашукаў месцы, дзе хто будзе аплочвацца. Я не пра грошы, я пра удзячнасць і напэўна ўсё астатняе гэта
што з пункту гледжання трэнерскага штабу, што з пункту гледжання каманды, гэта проста не адпавядае таму ПСЖ, да якога мы прызвычаіліся. Я разумею, што ПСЖ дэградуе ўжо не першы сезон, але такога дрэннага ПСЖ я не памятаю. Я бы вось тут не пагадзіўся, таму што на маю думку ПСЖ мінулагодні ён быў яшчэ менш цікавы. З гэтым ПСЖ я хаця б разумею, што з іх штосьці можна зрабіць у будучыні. Ці атрымаецца гэта ці не, гэта пытанне. Але для мяне ПСЖ вось згуляў гэты групавы этап так, як я чакаў па выніках. Па гульні было па-рознаму. Былі гульні, дзе было вельмі добра, і ў атацы, і ў абароне. Былі гульні, дзе было не так добра. Але збольшага патэнцыял, на маю думку, ёсць. Вось. І ў плэй-оф, у прынцыпе, калі яны трапляюць на той жа Вэшпрэм альбо Нант, думаю, што шансы ў іх дакладна будуць. Тым больш Грын прачнуўся пасля чэмпіяната Европы і трошкі дае сейваў, таму стала прасцей значна для ПСЖ. Шыпшак таксама вярнуўся, і гэта ўзмацненне ў атацы. Таму для мяне ПСЖ гэта вось тое, насколькі чакалася, так яны і прайшлі групавы этап, а ў плэй-оф паглядзім, але я б, магчыма, нават фаварытамі іх лічыў бы у супрацьстаянні з Вэшпрэмам альбо з Нантам. Слухай, Танечка, ты восенню казаў, што вось яны, ты бачыш, дзе яны могуць здадаць, і яны калі-нікалі у якісьці момант дададуць. Колькі чакаць? Пытанне. Можа, магчыма, да плэй-оф. Але я бы так агулам вось на наступны сезон глядзеў бы. Не на гэты, а вось тое, як яны будуць выглядаць у наступным. Окей, зафіксавалі. А ў гэтым пакуль ад мяне мінусік. Я думала, што будзе лепш. І нават Прандзі не ратуе. Ратуе часткова, але ўсё роўна і па прозвішчах, увогуле па нейкіх амбіцыях на пачатку сезона. Чакалася вышэй. Зараз вось я не ведаю, я нават не паставіла б на тое, што яны Вэспрэм абыграюць. А папрось вышэй каго? Вісла, Магдебурга, Берліна? Я шчыра не ведаю. Я не чакаў вышэй. Супер складана быць вышэй, чым гэтыя каманды. Слухайце, яны не будуць чацвёртымі. Ім, каб стаць чацвёртымі, трэба перамагаць у Магдебурга у апошнім туры. Таму што я не думаю, што ў Гудме будуць нейкія праблемы з Загрэбам. А ў ПСЖ будуць праблемы нават з нематываваным Магдебургам, таму што гэта каманды з розных планет. Тут яшчэ пытанне, каго прывезе Магдебург. Магдебург прывязе Бенета Вігерта. Ось хто вырашае ў Магдебург. Таму, ўсё роўна, не. Я абсалютна стаю на тым, што ПСЖ павінны былі не на гэтай пазіцыі зараз спыняцца. Дарэчы, у нас вядома, якія яны зараз? Чацвёртыя пакуль. Чацвёртыя ці пятыя, ці можа нават шостыя. Ёсць і такія варыянты. Пра што мы гаворым? Каманда з амбіцыямі на фінал 4, шостая выходзіць з групы. Але тут я пагаджуся з Лёшам, таму што чацвёртае месца гэта максімум іх у гэтай групе. Таму што калі мы пяройдзем да першых 3 каманд, там без варыянтаў, што менавіта гэтыя 3 каманды павінны быць. Як мінімум па якасці. Давайце пяройдзем. Вісла. Я пастаўлю плюс. Я ўсё яшчэ кажу, што гэта каманда вельмі эфектыўная, якая гуляе ў гандбол, які я не хацеў бы глядзець у сваім жыцці ніколі. Але вельмі эфектыўная. Я пагаджуся, што гандбол вось такі не вельмі прывабны у атацы менавіта. У абароне яны шыкоўныя, і па якасці гульцоў, і потому напрыклад, наколькі Кірыл Самойла дадаў у абароне. Але ў атацы стала горш, чым на пачатку сезона. Вось, і гэта для мяне такі нюанс, на які трэба звяртаць увагу, таму што далей будзе плэй-оф, далей будзе складаней, і у гэтай Віслы, калі глядзець па гульцах, у іх велізарны патэнцыял менавіта ў атацы ёсць скрыты, але выглядае, што яны трошкі пачынаюць дэградаваць. Магчыма, гэта звязана з тым, што у іх былі
там невялічкія траўмы пасля еўра, кагосьці яшчэ да еўра. Потым, наколькі я ведаю, у камандзе вельмі шмат гульцоў хварэла і гуляла вось з хваробамі. Таму, магчыма, гэта паўплывала. Але тое, як ратуе Сабата гульцамі, незразумела. Гэта не ведаю, хто можа зразумець. Ні польскія каментатары, ні мы хіба не разумеем гэтага. Таму што ў адзін дзень Касаротаў можа згуляць шыкоўную гульню, а потым на наступны дзень ён нават са скамейкі не падымецца. Тое самае там з Фазекашам. Ну, Янс, відавочна, любімчык. А ў усіх астатніх пытанняў. Нават той самы Рычардсон, на маю думку, не так шмат часу атрымлівае, колькі павінен быў атрымаць. Таму для мяне Вісла раўно, ёсць патэнцыял, але з кожным раўндам, на маю думку, становіцца горш. Я тут нейкага рэгрэсу не заўважыла пакуль, і па Рычардсону я таксама так разумею, што ён у топе па рэзультатыўнасці, як мінімум у Вісле, а то і ўвогуле ён там нейкі Ну, ён супербамбардзір. з семерыкі выходзіць кідаць. Это адзіная яго задача. Не, ну не скажы, ну ўсё ж з гульні ён таксама дадае. Можа, трэба, каб больш дадаваў. І можа, нават эфектыўнасць не заўсёды такая добрая, але ну тыя моманты, калі трэба ўзяць гульню, ён можа ўзяць. Не факт, што яму дадуць, але ён можа. І ён паказваў, што можа. Ён можа 100%. Ну, для мяне пытанне, чаму ён так мала проста атрымлівае час. Адказаць на гэтае пытанне павінен Хаві Сабата. У нас адказа няма. Для мяне хутчэй плюсік. І мы на фінішнай прамой. У нас застаўся Магдебург. І для мяне гэта, напэўна, будзе мінус раўно. Нават нягледзячы на тое, што ў двух гульнях толькі 1 пункт з Віслай. І параза ад Барсы, ну, такая адчувальная. Але мне падаецца, што ўсё яшчэ добра. Але ёсць вось гэты момант, што мне Магдебург пачынае нагадваць Берлін мінулага сезона. То бок яны ведаюць, што яны вельмі добрыя, але гэтыя веды ім не дапамагаюць, а наадварот перашкаджаюць. І таму мне падаецца, што нават і скончыцца, як у Берліна, яны выйграюць Бундеслігу і прайграюць фінал у Лізе чэмпіёнаў. Для мяне гэта так выглядае. І ну так, шчыра кажучы, ёсць некаторы рэгрэс, але ну, больш ментальны, я б сказаў. Для мяне раўно, у прынцыпе, мы чакалі, што вось першыя там 2 радкі зоймуць каманды там Магдебург, Барселона і, магчыма, там Вісла зможа пазмагацца, але там у Віслы не атрымалася. А наконт Магдебурга я не ўбачыў нічога такога страшнага для іх. Нават у той нічыі, якая была ў Плоцку, і вось тое, што яны прайгралі. Ну, трэба разумець, што ў іх у каманд з Бундеслігі дастаткова складаны графік, у прынцыпе, і часамі бываюць гульні, там, якія там цяжка назваць правальнай, таму што, напрыклад, з Барселонай да 52-й хвіліны лік быў роўны, 29-29 было. І вось потым там 8 хвілін яны не забівалі. Пры гэтым там і быў семерык, мне падаецца, які Нільсон адбіў, і яшчэ былі добрыя моманты, якія яны не рэалізавалі, а потым проста ўжо спрабавалі дагнаць, і з-за гэтага якасць тых кідкоў была не настолькі добрая. Таму ў выніку і атрымалася -7, але глобальна па гульні, вось калі взяць 50 хвілін, гэта быў той самы Магдебург, якой там звычайна вось у роўных гульнях канцоўку забірае там у 80 гульнях. Таму для Магдебурга ўсё добра, яны ідуць у напрамку чэмпіёнства у Бундеслізе і фінала 4 Лігі чэмпіёнаў, а там ужо фінал 4 гэта ўжо асобны сусвет, і там рознае бывае. У мяне пытанне, а ці верыце вы вось у гэтую наркаманію, што калі Магдебург выходзіць першым з групы, тады абавязкова выйграе Барселона? Просто так ужо бывала некалькі разоў, атрымліваецца. І плюс Магдебург па няцотных гадах выйграе. Слухай, а у тебя есть расклад Таро на гэта? Я зраблю, пакуль не зрабіла, але ёсць такая штука, што калі Барселона выйграе групу, яна без тытула. Таму Магдебургу плюсік, класная каманда. Усе гэтыя спады, гэта
такое вельмі сітуатыўная гісторыя для каманды, якая на топ-узроўні гуляе ў лізе чэмпіёнаў і на топ-узроўні гуляе ў Бундеслізе, дзе каляндар самі ведаеце які. Ну добра, тады давайте абмяркуем Барселону, якой я дам 3 плюсы і скажу так, што вось гэтая Барса, яна моладзю гуляе так, як яна не гуляла з больш сталымі гульцамі, і я вельмі хочу паглядзець. Вось уявіце, мы ў гэтую каманду, там сыходзіць Мем, сыходзіць, напрыклад, Карлсбогарт, і мы дадаем у гэтую каманду Маркаса Фіса і братоў Кошта. Топ, не? Не, выглядае вельмі цікава. Вельмі маладая каманда, ад якой мы не шмат чакалі на старце. Мы казалі, што ім патрэбны час, да яны вось проста па экспрэс-праграме прамчаліся па дыстанцыі і паказваюць, што ўсё, яны гатовыя. Гэта каманда, якая будзе ў фінале 4, у гэтым я ўпэўнены, і будзе там у адрозненне ад мінулага года на штосьці прэтэндаваць. Вось для мяне гэта не 3 плюсы, але дакладна 1. Так, мы на пачатку сезона у нас былі сумневы, наколькі гэта Барселона моцная і што з гэтай моладдзю. Адзінае, канешне, калі глядзець праўдзе ў вочы, моладзь стала атрымліваць менш часу гульнявога. Вось, таму што браты там Цікушы, яны насамрэч гуляюць менш, чым гулялі на пачатку сезону. Значна менш. І па факце вынік там робяць. Але добрая навіна, напрыклад, это тое, што Домен Макуч злавіў вось гэтую форму і праводзіць шыкоўны сезон. Таксама вось Блаж Янс на правым паўсярэднім падчас траўмы Дзікамема правёў добрыя гульні. А так мы ведалі, што ў іх лінія брамнікаў лепшая хіба, альбо адна з найлепшых. І класічна добрая абарона, дзе ёсць Фабрэгас. Таму плюс гэтай Барселоне, яны гуляюць у прывабны цікавы гандбол. І так, хутчэй за ўсё, мы іх чакаем у фінале 4. Нічога нават не дадам. Класныя гульцы амаль што на кожнай пазіцыі. Усё супер, плюсік, Барселона топ. Окей, тады давайте прыкінем, што ў нас ёсць па пазіцыі. Мы ведаем, што Вісла 3, мы ведаем, што хтосьці з Барселоны, Магдебурга 1-2, і далей ПСЖ, Гудме, Сегет за месцы з 4 па 6. І давайте пачнем з першага радка. Я туды паставлю Барсу, тому што я не веру, што Барса можа прайграць гэтаму Еўрафа. Пагадзіцеся? Так. І вось развязка ПСЖ Магдебург для мяне выглядае такім чынам, што матч Барселоны і Магдебурга ў адзін і той же час. У Магдебурга яшчэ будуць шансы на першы радок. Не вельмі вялікія, але будуць. Таму, напэўна, Магдебург не будзе выкідваць белы сцяг супраць ПСЖ, і таму гэта параза ПСЖ для мяне. І Гудме абыходзіць ПСЖ. І я веру, што Вісла выйграе у матчы з Пікам, у якой бы форме яна не была, хто б там не гуляў, у якія б там эксперыменты не былі. Мы, можа, там нават Самойлу дзе-небудзь на левым краі бачым. Не здзіўлюся. Але нават пры гэтым я веру ў Віслу больш, чым у Пік, які будзе больш матываваны. Таму для мяне Гудме, ПСЖ, Пік. Вось у такім парадку. Для мяне таксама Пік будзе 6. Вось ПСЖ, Гудме, насамрэч гэта мала на што ўплывае, таму што і ў групе А пад пытаннем там ці Вэшпрэм, Нант. То бок, вось гэта там 4, ПСЖ, Гудме, Вэшпрэм, Нант паміж сабой згуляе, хутчэй за ўсё. Вось так. Я думаю, што хутчэй за ўсё ПСЖ, Гудме, Пік. Вось так будзе. Окей. І давайте самае апошняе. Ці вы верыце ў тое, што вось клубы Берлін, Ольбарг, Барселона, Магдебург, што хтосьці з іх можа праехаць міма фінала 4? Гістарычна хтосьці павінен праехаць. Вось. І калі так глядзець на прэтэндэнтаў, то хіба вось Вісла это тая каманда, якая кагосьці можа выкінуць. Тэарэтычна толькі. А вось калі гістарычна, то Нант яшчэ кагосьці можа грохнуць. Так, калі па гульні глядзець, то гэта цяжка ўявіць. Але там
будзе шмат залежаць ад таго, хто на каго трапіць дакладна. Таму што некаторым камандам там будзе там стылістычна там складаней гуляць некаторымі. Таму паглядзім, але гульні я б убачыў з задавальненнем фінал 4, у якім быў бы Берлін, Ольберг, Барселона, Магдебург. Тут карты Таро не справяцца. Але я думаю, што малаверагодна, што хто-небудзь зменіць гэты расклад. Нант, вось таксама мне чамусьці здаецца, што яны здольныя да сенсацыі, а так быццам бы ўсё ўжо і вырашана. Слухайце, я не веру ў Нант. З іншага боку, іх ніхто ніколі не верыць, а яны заўсёды прыходзяць. Але я буду заўзець за тое, каб вось гэтая 4 была ў Кёльне, таму што гэта адзінае, што мае нейкі сэнс. Гэта 4 каманды, якія нашмат лепш за іншых. Можа, дзесьці на нармальнай такой дыстанцыі Вісла, а ўсе астатнія пазаду. Але паглядзім, дазнаемся пасля наступных матчаў. А на сёння ў нас усё. Дзякуй і да пабачэння. Дзякуй, да пабачэння. Дзякуй і да пабачэння.